Настрой. Музычно-забавляльная программа. Мы не стамляемся жадаць вам добрага настрою, шаноўныя слухачы, і спяшаемся радаваць вас цікавымі творчымі сустрэчамі. Нагода для іх наступная. Літаратурны музей Максіма Богдановіча запрашае заўтра на канцэрт Алесі Сівохінай, якую мы толькі што слухалі, і канцэрт з паэтычнай назвай «Прачуванне снегу». Колькі будзе круціцца сонечнае кола, колькі разоў паўторыцца гэты кругабег, столькі мы, пакуль не скасцянілі душой, будзем чакаць цудаў. Зімой коцікаў на вярбе, вясной першых суніц, летам каштанаў і кляновых вогненных фарбаў, восень першага снегу. Жывём у шчымлівым прачуванні зіме, прачуванні прыгожага, разважае Алеся. Майстра паказаць у песні самыя тонкія адценні эмоцый. Прачуванні любові, хараства, снегу, што мы пачуем у яе выкананні заўтра. Вось давайте запытаемся сёння і пачуем усе адказы, што называецца. З першых вуснаў мастацкі кіраўнік тэатра «Жывое слова» Беларускага дзяржаўнага педагагічнага універсітэта імя Максіма Танка, аўтар і выканаўца Алеся Сівохіна разам з намі. Алеся, добры дзень. Добры дзень. Добры дзень. Ну а як прачуванне першай вялікай па такім рахунку гамбургскім сольнай праграмы? Ну, такія прачуванні хвалюючыя, бо заўсёды здавалася, што я такое, ну, можа, не гатова пакуль, можа, некалі пазней, можа, яшчэ пазней. І вось так я вырашыла, што ніколі, насамрэч, ты ніколі не гатовы ні да чаго. Пакуль ты не паставіш сабе нейкую канкрэтную дату і ўсё, і не пачнеш рабіць. Бо рыхтавацца можна ўсё жыццё. Без конца. Так. Ну, а раскажыце пра вашу праграму «Прачуванне снегу». Вось зараз, калі зазірнуць у народны календар, усё памянялася. Калі быў пакроў, то ўжо першы снег павінен быў быць тады. Зараз мы яго чакаем, усё няма і няма, і вось тут з'яўляецца ваша праграма ў прачуванні. Ну, вось я таксама яго чакаю, гэтага снегу, і вось... Пра прачуванні такія я задумалася, што мы заўсёды жывем гэтымі прачуваннямі сапраўды. Вось мы чакаем першы снег, як пойдзе, чакаем, так, ён так, пойдзе. Вось гэты цуд, мы глядзім, 3 дні мы парадаваліся з вакна, пахадзілі, пахрумсцелі гэтым сняжком, марозікам, і ўсё. І ўжо мы чакаем, хутчэй вясна, ўжо гэты так, снег, ўжо не цуд, ўжо ўсё. Тое самае пачынаецца, вясна прыйшла, ой, хутчэй вясна, ой, кветкі, вось зараз будзе цуд. Кветкі пачаліся, палюбаваліся, у кагосьці алергія, ўсё страшна, ўсё, давайце хутчэй лета. Ну і вось так мы жывем пастаянна ў нейкім чаканні, не проста зменаў, а што нешта будзе, вось нешта будзе нейкі цуд. А гэтага цуда мы не заўважаем. Ну вось гэта пра тое, уся праграма, што давайце глядзець навокал сябе. І бачыць тое, што ёсць. Так, вось гэта та самая фраза «быць тут і зараз». Ну, праўда. Тое імгненне, якое мы прапускаем, таму што чакаем нечага. Ну, гэта праўда. Давайце проста вяртацца да сябе, ўнутр, да сваіх эмоцый, як мы рэагуем на тое, што адбываецца навокал, проста тут, а не тое, што гіпатэтычна некалі з намі здарыцца. А як даўно вы прыйшлі да гэтай філасофіі? Таму што мы ўсе разумеем гэта. Так, і ўсё адно сядзім і чакаем. Ну, я не ведаю, мне здаецца, што сама та філасофія, яна была са мною так даўнавата, вось, бо, ну, не ведаю, як я да гэтага прыйшла. Кніжкі тыя, што я чытаю, ўсё, што побач, яно да гэтага мяне схіляла. Але не заўсёды адна справа прыйсці да філасофіі, другая справа жыць гэтай філасофіі, так, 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 і лавіць гэтае імгненне. І, канешне, у нашым тлуме паўсядзённага жыцця вельмі цяжка сябе спыніць і прымусіць проста адчуць што-небудзь. Алеся, а ці здараецца сёння ў жыцці тое, што прачувалі, што чакалі, магчыма, пра нешта марылі, але нават не спадзяваліся, што такое можа спраўдзіцца? Ну, канешне, такое здараецца, і нават не ў глабальных нейкіх такіх маштабах, а ў звычайных простых рэчах, у звычайных эмоцыях. Калі вось учора ў нас у тэатры «Жывое слова» адбылася вечарына, прысвечаная Навуму Якулевічу Гульпяровічу, і студэнты нашы чыталі вершы, зрабілі кампазіцыю, і нечакана, вось для мяне, я прачувала, што яно калі-небудзь настане, што вось у мяне будзе такое адчуванне ад вечарыны. І менавіта учора я вось злавіла гэтую хвалю такую эмацыйную,
і зрозуміла, що ось усе правильно, ми все робимо добре, і воно отрималося так, як задумувалося. Ну а завтра хвалі пісенні, романтичні, ліричні будемо ловити у літературному музеї Богдановича. Я ще кольки поговоримо після про програму, про те, що підрихтували, хто вас буде підтримувати. Ну а покуль послухаємо пісню у вашому виконанні. Що це буде, Олеся Калівацька? Це буде переклад Олеся Камоцького пісні Жака Бреля «Не губляй мене». Без тебе життё новой раніцы забываецца, адыходзячы, і гады мае напаўняюцца не пазбежнасцю, а прыметнаю, і мінае дзень кожны раз хутчэй, апусцелае шчасце зводзячы. Не губляй мяне. Не губляй мяне, не губляй мяне, не губляй мяне. Я табе аддам глыбіню дажджу, што сухой зямлі дараваў вады. Заўваж мяне, разумеючы, як з вачэй маіх сэрцам свеціш ты, пажаданы мой да бязмежнасці. От бесконцасти вечеров пустых не губляй меня, не губляй меня, не губляй меня, не губляй меня. Я придумаю тебе наново, словы выкажу, зразумел я, и отродится почуццё твоё с новой силою, наболелый свет похилится и обернется, як отвернися, не поверишь. Не губляй меня, не губляй меня, не губляй меня, не губляй меня. Помнишь, чули мы, як старый вулкан, что веками спал, показал себе усяму свой час, и як прийде ён, вспомнивши слова простые, поделись со мной пережитое. Не губляй меня, не губляй меня, не губляй меня, не губляй меня, не покинь меня. Одыходячи, я гляджу сквозь дождь, я молчу вслед, чую голос твой, бачу позірки. Я зайздрощу тим, до кого твой смех, до тебе як тень, прив'язана я. Запалі святло і убач мене, не губляй мене, не губляй мене, не губляй мене, не губляй мене. Ось так Олеся Сівохіна нас усіх зачарувала зараз. Олеся, завтра будете цю пісню співати? Гетую, думаю, що буду. Ось. Ой, як цікаво, а чому тільки думаєте завтра? Перше, так би мовить, сольник, коли програма вистроєна повинна бути, вона міняється. Вона вибудована, але так відбувається. Вона вже давно у мене розкладена, по парадку, що за чим. Але так усе міняється, що у останній день може усе перевішатися на двору. А ось, дарыча, пляцовка, яна обрана не випадково, літературний музей Богдановича. Що для вас гэтае місце? Шмат што для мене гэтае місце, бо шмат виступаў з театром, з тим місцем зв'язане, і з Максимом Богдановичем шмат вечарин зроблена. І ну просто ми з музеєм давні сябри, і місце само мені просто подобається. Вельми утульне і тепле. А як давно ви прийшли у театр? З
страшна даўно. Страшна даўно, ну выдатна. У 2001 годзе. Гэта аматарскі тэатр, это студэнцкі тэатр. Вось раскажыце за той час, як мяняліся людзі. Якія яны, я маю на ўвазе не той, хто прыйшоў, пабыў крыху і пайшоў, а вось увогуле як пакаленні мяняліся. Ну, спачатку у мяне было такое адчуванне, што ўсё мяняецца, вось калі я на самым пачатку прыйшла, што так. Вось гэтыя, якія былі, яны сышлі, і вось ужо такога не будзе ніколі, як было, ну, як заўсёды так у калектывах. Ва ўсіх прычым. А пасля я заўважыла, што прыходзяць такія ж людзі, яны проста, ну, не ў сэнсе такія самыя, а ў сэнсе такія ж шчырыя, адкрытыя, яны проста раскрываюцца, калі ім даць пэўную глебу і падтрымку. І яны такія ж цёплыя і так, светлыя, і яны абсалютна не горшыя за тых, што былі. Як бы, вось я не заўважыла змены пакаленняў у такі горшы бок сярод тых, хто застаецца ў тэатры. Адзінае, што, канешне, зараз у часы інтэрнэта, соцсетак, усяго такога жыцця, такога сацыяльнага, яно тэатр трошку аматарскі адышоў. Але можа вернецца. Я бачыла вашых студэнтаў, што мяне праўда вельмі здзівіла і шчыра ўразіла тое, што некі такі аднолькава адкрытыя, аднолькава шчырыя, вельмі ўсе розныя, а вось нешта іх такое яднае і некім такім цудоўным чынам яны аказваюцца ў вашым тэатры жывое слова. Ну, мне прыемна гэта чуць, што вось тое, што мы хочам, каб у іх было, што ў іх гэта ёсць, бо жывое слова заўсёды адрознівалася не толькі беларускай мовай, а тым, што гэта тэатр беларускамоўны, але і сваёй вось гэтай шчырасцю таго, што адбываецца на сцэне, шчырасцю і сапраўднасцю. Пра слова. Вы звычайна спяваеце паэзію, самі кажаце, што гэта нават і не песня, а спяваная паэзія. Зараз мы, дарэчы, будзем слухаць такі вось самы прыклад, самы высокай, што не на ёсць паэзіі, гэта раманс на верш Рыгора Барадуліна. Да, дакладна, гэта самая якасная паэзія самага высокага ўзроўню, а музыку напісаў Лесь Камуцкі. А скажыце, калі ласка, Лесь, яшчэ такое пытанне перад усім, як будзем слухаць. Прызнаваліся вы гады два, здаецца, ці тры таму, што не пішаце самі тэксты. Можа, нешта напісалася ўсё ж такі? Ну, яно так пішацца, гэта такое дзіцячае, як Навум Якулевіч учора чытаў свае вершы 4 класа. Ну, вось яно такога ўзроўня прыблізна, як ён у 4 класе пісаў. Ну, самае, на што мяне пакуль хапае, гэта перарабіць, ну, калі там зусім нічога не кладзецца ўжо на музыку, вось усё перарэзаць, перарабіць і склеіць на нова, вось гэта адзінае, што ў мяне ўдалося. Гэта хоча такі рэдактарская праца. Рэдактарская, ну, правда. Алеся, будзе заўтра ў вас зала, публіка, глядач, скажыце, калі ласка, ён сапраўды бывае розным? Лёгкая зала, цяжкая зала, гэта некі міф ці абсалютная рэальнасць? Ну, бывае, канешне, і лёгкая зала, і цяжкая. Ну, не ведаю нават, як гэта апісаць. Ну, бывае так, што адразу настроены глядач на цябе і ведае, што ад цябе чакаць, і таму адразу слухае. А бывае так, што не вельмі настроены, не ведае, першы раз цябе людзі бачаць, і прыходзіш, і трэба неяк на сябе яго увагу звяртаць, перацягваць, утрымліваць. Але звычайна так робіць адміністратары. Ім ўсё роўна, каму яны прадаюць білеты і каго запрашаюць. Я аднойчы быў на выдатным спектаклі, а прывялі, ну, не тую аўдыторыю, сапраўды, не тая аўдыторыя, не такое, розныя былі густы і чаканні ад таго, што будзе адбывацца на сцэне. І гэта было не вельмі прыемна. І для артыстаў у першую чаргу, ну, таму што яны рабілі ўсё на 1000%, каб неяк спыніць тое, што адбываецца ў зале. Будзем спадзявацца, што заўтра ўсё ж такі прыйдуць людзі, якія вас вельмі любяць, якія ведаюць вашу творчасць, магчыма, нават будуць падпяваць. Дарэчы, ёсць музыканты, ну, таксама, якія ў вашым жанры працуюць. Я памятаю, Юрый Кукін расказваў, яго нават пыталіся, чаму вы так шмат размаўляеце на сваіх канцэртах. Ён адказваў, што, ну, таму што песні малыя, столькі песень не хопіць на 1,5 гадзіны. Ці размаўляеце вы з публікай, як вы будоўваеце вы гэтыя стасункі падчас вось менавіта сваёй сольнай праграмы? Ну, і калі размаўляеце, чаму? Таксама, таму што песні вельмі кароткія. Вось. І, ну, проста іх, канешне, хопіць і на там, напэўны час, але
ну, размаўляю там, каб перастроіцца з песні на песню, але мне гэта так цяжка даецца, гэтыя ўсе размовы. Так. Бо... Ну, вы не расказвайце, напрыклад, пра аўтараў, таму што вось у вас ёсць высокая памяць. Расказваю. І гэта, напрыклад, было б вельмі цікава. Ну, я часамі расказваю і пра аўтараў, і пра ці пра часы, калі песня была напісана, ці чаму вось яна менавіта гэтая песня, ці якія там эмоцыі, ну, такія вось некія такія штукі, бо я вельмі люблю, напрыклад, як Алесь Камоцкі розны ўставляе жарты, абсалютна некі гісторыі. У мяне абсалютна ў галаве. Карацей, анекдоты не расказвайце паміж песнямі. Ну, магчыма, гэта не трэба рабіць, для гэтага ёсць Алесь Камоцкі. Ну, на што быць падобным, так? Дакладна. Дарэчы, заўтра таксама разам з вамі будзе выступаць і Міхаіл Барановскі, такі малады новы дырэктар літаратурнага музея Багдановіча, у якім вы будзеце выступаць. І з задавальненнем я буду яго слухаць таксама і буду атрымоўваць хвалі ягонай падтрымкі. А ён будзе спяваць? Спяваць будзе таксама. Ну, магчыма, чытаць вершы. Ну, я спадзяюся проста, што ён будзе спяваць. Мне хацелася вельмі, бо я вельмі люблю яго слухаць. Алеся, сёння гучаць у нас вельмі такія лірычныя кампазіцыі, вельмі пранікнёныя, рамантычныя. Вы таксама некалькі гадоў прызнаваліся ў інтэрв'ю некалькі гадоў таму, што ну такі вось у вас настрой, такі склад, не спяваецца вам нечага такога вясёлага, магчыма, нешта ўсё ж такі з'явілася. Ці па-ранейшаму вы вось так настроены на такі светлы сум і спакой? Я, можа, проста не навучылася нармальна спяваць вясёлыя песні. Таму вось так маскіруюся. Ну, не ведаю, вясёлых дакладна не будзе бліжэйшы час. Ну, не будзе, не знаю, вясёлае нешта, это не для мяне, напэўна. Але я думаю, што бліжэйшы час трошку дадасца іншых, можа быць, больш актыўных. Ну, вось настрой троху мяняецца, але так, каб не размазваць. А як доўга вы працавалі менавіта над гэтай праграмай, якая заўтра будзе? І хто далучыўся, каб сказаць, што ўсё, хопіць, давай ўжо вызначацца з датай? Ну, вось Міхась Барановскі і Алесь Камоцкі. Яны так. Сказалі мне, ўсё, Алеся, трэба рабіць. Пэўныя крокі. Міхась сказаў, што вось, давай, вось лістапад, выбіраем дату. У нас вось гэтыя даты заняты, цябе ёсць выбар. Ну, такая дата такая. Такая лічба 22 лістапада. Ну, падабаецца. Чаму не 22? Але яна выпадковая? Ці... Не, выпадковая абсалютна, таму што яна вольная была і ўсім падыходзіла. Ну, трэба сказаць, што за апошнім часам, вось вы так музычна існавалі, мне падаецца, пераважна ў межах капэлі Алесі Ласяк. Гэта ну, трошкі гэта іншая так. Музыка. Цяжка абсолютно было зараз перастройвацца, выходзіць з тых каардынат сюды? Не, не цяжка выходзіць. Просто цяжка было, напэўна, зразумець, што вось тут мае каардынаты таксама, і яны, іх трэба таксама развіваць, і... не зацыклівацца на тым адным, што ёсць, а трэба пастаянна развівацца і шукаць новага. Ну і таксама працаваць, бо адна справа, канешне, натхнення, гэта такое рамантычна-падлеткавае такое, ну вось, да, натхнення, вось будзе натхнення, я тады зраблю. Ну не, неправда, натхнення гэта толькі штуршок, нейкая эмоцыя, каб нешта рабіць, яна падштурховая, але, ну... Ось цікава, ці наадварот, калі пачынаеш штосьці рабіць, прыходзіць і натхненне. Іншы раз і такое бывае. І так. Ведаеце, як Хэмінгуэй, ён жа не дапісваў да канца, вечары, вось калі працу, не завершаю да канца, каб наступны дзень не пачынаць з новага, а каб працягваць тое, што было, бо працягнуць тое, што было, яно значна прасцей. Ну і пачаць таксама, хоць што пачні. Ну вось сядзеш, бывае, ну нічога, ну не хочацца нічога. Сядзеш, пачнеш нешта робіш, спяваеш і ўсё, і паехала. Выдатна, трэба як у Хемінгуэя. Там аставіў сабе пэўны кусок працы і далей работа, працуй, пішы. Всё, раніцы прачнуўся, у мяне праца так, ёсць, так, а праца ёсць, і хто веда, калі скончу, магчыма, з'явяцца новыя ідэі. Трэба ўзяць на ўзбраенне. Ну, а зараз будзем яшчэ раз запрашаць усіх заўтра, калі ласка, Алеся, слухаем вас. Запрашаю вас усіх заўтра ў музей Багдановіча, што ў Траіцкім прадмесці. Буду рада бачыць і вас, і вашых сяброў. Будзем разам
прачуваць снег, ці што там у каго накапілася, якія прачуванні. Ну, будзем спадзявацца, што не толькі прачуваць, як вы казалі ў самым пачатку нашай размовы, што будзем тут і зараз. Ну, канешне, прачуваць тут і зараз. Так, безумоўна. Ну, яшчэ адна маленькая прыемная рэмарка, як любяць гэта казаць, уваход, што прыемна, вольны. Так што... Не прыемна, але уваход... Платны. Платны. Помылілася. Абнадзіла, Аліна, вось так. Ну што ж рабіць? І гэта таксама павінна быць. Таму што прыйдзе многа людзей, а зал невялікі, наколькі я разумею, так? Дакладна. Вось. Ну што, шаноўныя сябры, вялікі дзякуй, кажам Алесі. Заўтра будзем за вас хвалявацца, перажываць, каб усё атрымалася і ўсё ўдалося. Алеся Сівохіна была разам з намі, ну а мы слухаем. Апошніх словам.